5 клас, Державная установа адукації, Краснослободская средняя школа Солигорского района. Максим Лужанин. Вернуся ветром. Калі паглыне мяне шлях не блізкі, у край курганаў і абеліскаў, адбіць навалу над родным домам, вернуся громом. А звянуць травы, асмягнуць вусны, дажджом вернуся. Калі ж нашчадкам не будзе трэба ні збройны выбух, ні бохан хлеба, у час іх збройны, час запаветны, вернуся ветрам. Калі дзе знойдзем, слязу асушым, калі прыгаслі, размоем душы, нідзе не дзенуся з Беларусі, кім пажадае, тым вернуся, жыло, жыве, і жыць застанецца тут маё сэрца. Дзякуй за ўвагу.